Добрый день, Радио Свобода пачынае жывы эфир. Мы пачынаем стрым ад забаўляльнага комплексу, так званага бульба-школу, які знаходзіцца за 50 метраў ад курапацкага мемарыялу. Менавіта тут сёння адбудзецца аргкамітэт абаронцаў курапатаў, якія павінны вызначыць стратэгію на бліжэйшыя дні. Я нагадаю, што сёння ўжо 4-й дзень такого змагання супраць адкрыцця рэстарацыі «Паедзем, паядзім» менавіта на базе гэтага забаўляльнага комплексу. І гэтае адкрыццё мусіла адбыцца 1 чэрвеня. Аднак, як бачым, дагэтуль на браме вісіць такая шыльдачка «Закрыта». І сёння тут адчыняюцца гэтыя вароты, гэтая брама. Сюды заязджаюць машыны, завозілі посуд. Таксама вядома, што на летней террасе выставили столики, там подобно, что бегают официанты, я так меркую. Вось. Ну и збираются удзельники аргкамітэту обороны курапатаў. Я тут бачу Паўла Севярынца, Олега Корбана, Ольгу Миколайчик, Зміцера Захарэвіча, Ніну Багінскую, вось іншых актывістаў, Арсенія Дзядка. Вось, і зараз я хочу... Цяпер на ближайший час вырашым, я думаю, што вы прынамсі на тыдзень дакладзеце. Добрый день, Павел. Значит, сегодня мусить отбыться тут аргкамитет обороны курапатаў. Так? Что вы так думаете? Ну так, тут будзе нарада абаронцаў. У нас ёсць прапановы Ганны Шапуцкі, ёсць прапановы мае. Я думаю, што ёсць прапановы кожнага, хто прыйшоў. Мы абмяркуем, што мы зможам зрабіць, ну, прынамсі, у бліжэйшы тыдзень. Магчыма, праз тыдзень, яшчэ праз тыдзень мы збярэмся таксама тут па выніку таго, што зроблена. Магчыма, мы зладзім варту. Зразумела, што мы будзем працаваць па юрыдычнай лініі. Магчыма, мы распішам дні альбо нават часы па гадзінах, калі прыходзіць і маніторыць. Сёння зачынены бульба-школ, але ён у любую гадзіну можа адчыніцца. Таму будзем вартаваць і будзем прымаць меры па тым, каб гэтая рэстарацыя не адчынілася, але калі адчыніцца, каб яна спакойна працаваць не магла. Можа, ўжо ёсць нейкія канкрэтныя мерапрыемствы, па якіх вы ўжо знайшлі згоду, пэўна? Мінулую сераду мы збіраліся і прымалі план на 4 дні. Гэты план мы выканалі. Сёння былі акцыі пратэсту. Адбыўся мітынг учора у курапатах. І вось мы сёння збіраемся абмеркаваць, як гэта прайшло і што будзе. Пакуль рашэнняў гатовых няма. Нам трэба будзе прымаць рашэнне падчас такой імправізаванай нарады тут. Скажите, что мы сегодня бачим? Тут отбывается пэўны рух, хотя на браме висит эта шильдочка закрыта, однако вядома, что ідзе нейкая падрыхтоўчая праца. Да. Не падобна, каб сёння было адкрыццё, таму што самая верная прыкмета — міліцыі няма побач. Міліцыя назірае здалёк. Ёсць пару назіральнікаў. Гэта не той выпадак, калі чакаецца адкрыццё. Калі адкрыццё, тут будзе некалькі машынаў, яны будуць пабліжэй. Таму я думаю, што сёння яны рыхтуюцца. Сёння зранку туды заязджала машына з посудам. Вось, мы размаўлялі з тымі, хто прыязджае, давалі ім буклеты курапацкія. Ну, толькі ў аднаго такая рэакцыя была бравурная. Так, мы тут ёсць, мы тут працуем. Все астатнія бяруць, чытаць, саромеюцца. Супрацоўнік, які падыходзіў сюды, атрымаў буклет, спачатку не прызнаўся, што ён тут працуе. Не, кажа, я тут проста хаджу, дачакаўся, пакуль адчыняць брамку і юркнуў туды. Ну, дзед уже 60 гадоў, а вось бачна, што сорамна, але, відаць, грошы цягнуць, ідзе працаваць туды. Скажите, калі падсумаваць, вось сёння 4-й дзень такого змагання супраць адкрыцця гэтай рэстарацыі, калі падсумаваць вашы дзеянні, вынікі? Вынікі такія. Пакуль уладальнікі бульба-школу баяцца адчыняць. Баяцца, таму што людзі прыходзяць і урэшце рэшт, ну, сумленне ў душы кожнага ёсць, хаця б у зачаткавым стане. Таму наша задача, я думаю, увесь час даваць вось гэтую інфармацыйную нагоду, даваць ім асветніцкую інфармацыю пра курапаты, капаць, грукацца і таксама паралельна весці юрыдычную працу, таму што это незаконная будоўля.
Днями мы чакаем запрашэння на прыём з аблвыканкама, з міністэрства культуры, дзе мы пакідалі свае звароты, і там мы будзем ужо прадметна размаўляць з тымі, хто ведае, асабіста ведае уладальнікаў і арандатараў. Асноўны сэнс гэтых зваротаў? Асноўны сэнс гэтых зваротаў не адчыняць вось гэты бульба-школы. Адно з двух, альбо яго зруйнаваць, альбо перадаваць пад музей. Тут просто трэба выбіраць адзін з двух юрыдычна дасканалых варыянтаў, так, таму што незаконная пабудова, альбо можна ўзаконіць яе праз музей, альбо яе трэба знішчаць тады. Просто трэба яе зносіць. Скажыце, але вось гэты бульба-школ паўстаў у 2012 годзе, так, і амаль 6 гадоў ніякіх не адбывалася тут акцый. Трэба сказаць, што ў 2012 годзе я сам быў у спецкамендатуры ў Куплене за плошчу. Таму просто нават не ведаю, як все это адбывалася. Калі я выйшаў, просто быў замарожаны. Бульба-школ быў замарожаны. І тут сапраўды была вось такая сітуацыя чакання. Зараз, одну хвилиночку, Павел. Вот зараз мы бачили, як адчынілася брама з забаўляльнага комплексу, і адтуль выехала машина, відаць, разгрузілася, нешта привезла, магчыма, гэта быў посуд, магчыма, гэта былі прадукты. Прадукты ўжо завозілі, дарэчы, 1 чэрвеня, і казалі кіроўцы, што яны завозілі нават хлеб. Вось, і дарэчы, там прыпаркаваныя машыны, там ходзяць людзі, то бок, як бы уціхую гэты комплекс жыве. Па пятніцы акцыя, якая тут была. Па суботе мы таксама тут збіраліся, і пасля па мітынгу учорашнім. Так? Гэтага будзе вынікаць тое, што мы зможам зрабіць у бліжэйшыя дні. Я прапаную распланаваць на тыдзень нашыя дзеянні. Наступны панядзелак ізноў 12 гадзін сабрацца тут. Калі не будзе начынены, там будзем уже глядзець па сітуацыі. То есть такі тэставы тыдзень правесці. Згода? Згода. Тады спадарства па пятніцы. Пятніцу большасць была з вас, так, чалавек 15 у нас было актывістаў, можа быць, яшчэ чалавек 5 назіралі, багата журналістаў, інфармацыя пайшла. Пераджальная акцыя адбылася. Праўда, было небагата людзей, бо папярэдне з'явілася інфармацыя, што яны не адчыняць. Трошкі расхладзіліся людзі. Вось, тым не менш, тое, што яны не адчыніліся, паказвае, значит, это дастаткова, каб яны не адчыняліся. Я думаю, калі ў нас будзе інфармацыя, што яны ўжо тут браніруюць столікі, гатовыя да адкрыцця, то вось гэта мінімальна неабходная колькасць людзей, 15-20 чалавек. Каб яны прыходзілі сюды, тут жа будуць журналісты, я думаю, што тады яны проста не змогуць адчыняцца. Калі блізка тут стаіць міліцыя і пачынаецца рух, знята шыльдачка, значит, прыкметы таго, што гатовыя адчыняцца. Па ўчорашнім мітынгу, як? На мой погляд, выглядала годна. Праўда, бракавала інфармацыі, што канкрэтна трэба рабіць. Так? Інфармацыі бракавала, безумоўна, што гэта ж мітынг, у прынцыпе, быў зроблены больш, большая ўвага на мітынгу была звернута менавіта на 30годдзе адкрыцця праўды пра Курапаты. Хаця у самым канцы нібыта была заява прынятая, што спыніць, звычайна спыніць здзек над Курапатамі, зрабіць насамрэч мемарыял народны. Але ніякай канкрэтыкі насамрэч не было. Але, у прынцыпе, чарговую сваю ролю ён адыграў як абурэнне людзей, у тым ліку тым, што адбываецца, не толькі людзі. Але арганізатары больш зрабілі націск, мне падаецца, што менавіта на 30годдзе адкрыцця Курапаты. Не, я думаю, што тут яны вытрымалі фармат і выглядала прыемна. Людзі, якія глядзелі стрым, яны казалі, што выглядае годна. Добра, спадарства, тады пераходзім да фармулявання прапановаў. Калі можна, давайте там буклетики, таму што тут у нас же буклеты ёсць. Зноў бачым, пад'ехаў легкавік, адчыняецца брама. Актывісты прамацоўваюць інфармацыю пра Курапаты, пра курапацкі мемарыял, пра тое, што там адбывалася з 37 па 1941 год. Я б дадаў такі момант яшчэ, што пра гэта чамусьці не гавораць, а як я і Вольга былі. Трэба дадаць такі яшчэ момант, што ва ўпраўленні гандлю Мінаблвыканкама, калі мы падавалі сваю заяву, адначасна падалі і запыт на тое, каб там нам далі інфармацыю аб уласніку, уладальніку альбо аб арандатару гэтай тэрыторыі. Абяцаліся нават не ў месяцовы срок, як у адпаведнасці з законам, а нават раней даць адказ.
От. І все ж таки треба сказати, що чомусь у Міністерстві гандлю, по-моєму, була нарада якраз 31 травня. І тое, што нам сказала загадчыца ўпраўлення гандлю Мінаблвыканкама, тое, што агульны настрой гэтай нарады быў, нібыта ўсе разумеюць, што вот гэта вот, пэўна непрыгожа, так мякка скажем. Прынамсі, губернатар быў зацікаўлены, каб не адкрываць да угодкаў, калі знайшлі месца забой, 30 угодкаў, так. Ну добра, господарство, тут мы можем толькі гадаць, што там у іх у галовах. Я прапаную наши... Няма да іх веры, таму што яны не адкрылі да угодкаў, але пасля ў любым выпадку будуць спрабаваць гэта адчыніць. Трэба ціснуць на то, каб мемарыял перадавалі, бо ён усё роўна прыйдзе час, будзе перададзены, але ўжо гэтыя людзі будуць яны, як кажуць, у памяці нашчадкаў, як тыя, хто ўсё ж такі спрабаваў кабак адчыніць на костках. Таму лепей для іх у любым выпадку зараз пачынаць працэс мірнай перадачы кабака і пераўтварэння яго ў мемарыяльны комплекс. Добра, господарство, я прапаную зараз агучыць прапановы. Іх тут 7 у Ганны Шапуцкі і штучак, напэўна, 10 у мяне. Можа быць, будзе у вас. Я прапаную спачатку, мы накідаем все прапановы, якія ёсць, пасля будзем выбіраць тыя, якія найбольш хутка трэба зрабіць, якія мы пацягнем. Згода? Згода. Добра, давайте тады пачнем з ганеных прапановаў. Першая, штодзённая малітва за Беларусь каля бульбаш-хола ўвечары 18, 19 і 20:00, зважаючы на тое, што это в асноўным працоўныя дні, з удзелам вернікаў усіх канфесій. Можна кожнай супольнасці па чарзе. Такая прапанова. Далей, шлях памяці. Прайсці вакол мемарыялу, уключаючы ахоўныя зоны, рэгуляваныя забудовы, пачынаючы з дарогі смерці, заканчваючы бульбаш-холам. Заканчваць шлях на Галгофе малітвай. Гэта можна зрабіць у наступную суботу. Ну, калі ў працоўныя дні яна прапануе малітву менавіта тут, то затым вось такую курапацкую вялікую суботу. Паставіць уздоўж агароджы бульбаш-хола з заходняга боку мемарыяла крыжы, каб яны былі над плотам, і надпісы падобна таму, як зрабіла Вольга Мікалайчык. Крыжы такім чынам. Ну, вялікія, каб іх было відаць. Это павінны быць метраў 4, напэўна, не менш. Сустрэцца з гаспадарамі бульбаш-хола. Ну, тут я пасля удакладню інфармацыю, у меня ёсць пэўная інфармацыя па гэтым. Як іх шукаюць? Падаць у суд на Менрайвыканкам, якія выдзелілі зямлю пад будаўніцтва. Напісана, што добра было б, каб Гарри Паганяйла дапамог у гэтай справе дасведчаны юрыст. Ну, у суд, карацей, яшчэ не падавалі, наколькі я разумею. Вся перапіска ішла пра дзеючыя працы, а не пра выдзяленне зямлі. А канкрэтная праблема — это выдзяленне зямлі. Яны выдзелілі незаконна. Это, думаю, што вельмі важная штука. Стварыць фонд у абарону мемарыялы, з гэтага фонду грошы выдзяляць на розныя акцыі, штрафы, улёткі для распаўсюду, пра гэтую рэстарацыю і пра сітуацыю. Распаўсюджваць улёткі, раскідваць тэкст па турфірмах, сайтах, дальнабоях і так далей. Такая антырекламная кампанія. Правесці круглы стол па юрыдычных аспектах сітуацыі, каб вырашыць, якія крокі неабходна рабіць далей дзеля абнулення ўзаконьвання. Лічу, што трэба вярнуцца да 2003-2004 года, разабрацца, што там адбылося, запрасіць да ўдзелу Чарняўскага і Глінніка. Ну, это спецыялісты Мінкульта ягонай рады. Вось, ну і дробныя звароты, непразрысты плот, каналізацыя, новы лес, які вырастае ў ахоўнай зоне. Ганна таксама гатова гэтым займацца. Это прапановы Ганны Шапуцкі. Далей, мае прапановы. Праманіторыць, якія прыёмы адбываюцца ў профільных міністэрствах і ведомствах. Это Мінаблвыканкам, Міністэрства культуры, Міністэрства гандлю. І, канешне, ісці туды. Нават калі няма адказу, грукацца. Шукаць гаспадароў. Інфармацыя такая. Эдуард Пальчыц, які раскрыў гаспадароў летась, памятаеце, так? Ён такія пошукі вядзе. Але зараз, паводле яго словаў, сітуацыя больш складаная. Яны падрыхтаваліся. Адкрытай інфармацыі няма. Белрест Інвест это перадаў камусьці, там перааформілі на яшчэ адну, там перааформілі на нейкі офшор, то бок гэта вельмі складаныя непразрыстыя схемы. І патрэбныя запыты ў міжнародным маштабе, каб гэта ўсё выясніць. То есть так просто, напрыклад, на аснове беларускіх нават там расійскіх ці бліжэйшых структураў інфармацыю ніхто не выдасць. Да гэтага часу просто немагчыма сказаць, хто канкрэтна этым валодае. Хто валодаў, хто будаваў, мы ведаем, хто зараз. Это пакуль свядома схавана. Хаваюцца, бо баяцца. Таму пошук ідзе, я думаю, што Эдуард будзе даваць навіны адсюль. Вось, малітвы
Ёсць такі складаны момант, это прапанова Ганны. Ну, шматканфесійную малітву арганізаваць будзе досыць складана, вы самі это разумееце. Кожная канфесія, там ёсць пэўныя правілы і так далей. А можна сапраўды падзяліць па днях, запрашаць на нейкі дзень адных, потым другіх, потым трэціх. Можна проста ім даць зварот, таму што ёсць прыход праваслаўны, чыя гэта тэрыторыя як бы у межах праваслаўнай царквы. Ёсць бліжэйшыя пратэстанты, ёсць грэка-каталікі, якія апякуюцца гэтым месцам. І можна проста іх прасіць на нейкі дзень, можна прапаноўваць ім нейкі дзень. І там уже проста будзе, ну, каля крыжа, ці вось тут хто як па сіле. Это больше слушно. Ну тут просто, да, всім разам баюся, што мы просто чыста кананічна не зможам, як кажуць. Варта, вось гэта такое самае надзённае пытанне, мне здаецца, просто трэба глядзець варту. Калі ў нас няма... Зараз, хвіліночку, Алесь Чахольскі, КХП, тэлефануе. Спадар Алесь, у нас нарада зараз. Алло? Нагадаю, што зараз адбываецца сход аргкамітэту абароны курапатаў, які праходзіцца каля брамы забаўляльнага комплексу так званага бульба-школу, дзе павінна адчыніцца рэстарацыя «Паедзем, паядзім». На сход вядзе Павел Севярынец, тут Ніна Багінская, Зміцер Захарэвіч. Ён прапанаваў грунтавацца на рэзалюцыі мітынгу учорашняй. Там ідзе гаворка пра тое, што гэта незаконнае будаўніцтва, і таму вось гэты будынак павінен быць знішчаны. То есть ён просто павінен быць па законе, як бы разбураны. І кропка. Пра музей там... И никому не покупать, не передавать, бы не на этом месте вести вогуле ніякага гандля. Наконт выкупу сапраўды гэта просто не, ну, это не прапанова. Вось, але наконт перадачы пад музей, ну, ідэя такая прагучала, это адзін з варыянтаў. Вось, ну, але сапраўды, як бы, калі тут нічога не будзе, гэта таксама выйсці. Добра, я думаю, што тут можна прыняць гэта як адну з опцыяў, адну з магчымасцяў, якая тут можа быць. Вось, і таксама падтрымаць рэзалюцыю, якая была ўчора прынята. Па варце спадарства, ну, глядзіце, тут альбо круглыя суткі, але маладафронтаўцы сказалі, ну, раз што не адчыніўся бульба-школ, то не мае сэнсу ставіць намёт. Але трэба маніторыць, таму што, напрыклад, сёння я ішоў, я не ведаю, якая тут сітуацыя, нікога не было, каб паглядзець. Прыйшоў першы, паглядзеў, што зачынена. Ага. Можа быць, браць нейкія такія асноўныя працоўныя гадзіны, ну, скажам, там, з 12 до 4. Это больше слушно, на мой погляд, так само. Потому что в любым выпадку, ну, варто что собой уявляє. Ну, некалькі чоловік, так. Які моніторять насамрэч ситуацию. Вот менавіта там з 12 до 4 недзе так. Гэты самы час. А калі ўжо, ну, нешта адбудзецца, ну, мобілізацыю у нас складана адбываецца, то хотя б... Ставіць у соцсеткі, званіць. Безумоўно, так. А ўжо наступны дзень уже можем калі адкрыцца. Добра, давайте я до конца прочитаю, и мы, может, пачнем з варты тады абмеркавання, потому что это самое надзённае пытанне, як просто забеспечыць кропку апоры. Вядомыя асобы. Хаця, як бы, грамадскі рэзонанс ёсць, але вядомыя асобы, акрамя Зенона, пакуль яшчэ, так скажем, не выказваліся, да? Ну, патрэбныя вядомыя пісьменнікі, вядомыя, значыць, мастакі, навукоўцы. Вот пленэр это классная ідэя. Вершы чытаць, стаць тут. Увогуле, творчая праграма, тут, на мой погляд, яна уратуе шмат што. Можа быць, запрасіць сапраўды там мастакоў на тыдні, на нейкі пленэр. Вот намаляваць, сапраўды, вот курапаты, а вось бульба-школ. Ну, Марочкин вчора презентаваў. Презентаваў, так, на выступе. Так. Ну, на мітингу была яна. Карціна, шарш. Добра, гаспадарства, тады ідзе таксама і інфармацыя, буклеты. Ну, у нас буклеты ў цэлым пра курапаты. Можа быць, падрыхтаваць таксама буклет канкрэтна па незаконнай этой забудове з выкладаннем усіх фактаў. Што нічога не было, пасля ахоўная зона, пасля в ахоўнай зоне пабудавана, пасля пракуратура вынесла пастанову, это ўсё разбурыць і так далей. Усе пастановы ёсць. Ганна Шапуцька ж выкладала. Все гэтыя пастановы. Цалкам тэкст. Ну, копіі гэтых пастановаў. Ну, асноўныя вытрымкі можна ў буклет. Прытым, так уже не ведаю, як аўтары артыкула да гэтага паставяцца, але таксама вось апошнімі дня... якраз, по-моему, 2 чэрвеня быў неблагі артыкул на Новым часе. Так. Менавіта пра незаконнасць. Таму гэта ўсё скарыстаць і зрабіць буклет і для наведвальнікаў
каб іх не было, бо каб не адчыніўся. Але для супрацоўнікаў, я думаю, будзе цікава. Добре, я думаю, што сёння мы таксама зможам абмеркаваць, што мы робім, калі раптам яны адчыняюць. Ну, цішком, бах, вот мы прыходзім там зранку, яны ўжо адчыненыя, шыльдачкі гэтай няма, дзверы адчыняюцца, альбо калітка гэтая. Што мы робім тады, так? Трэба туды зайти. Ну, вядома, ну давайте мы зараз тады просто па парадку, з варты пачынаючы, завяршаючы, што мы робім, калі яны адчыніліся. Добра? Давайте трошки, можа, саму ценёк, я выбачаюся, мне просто... Штовечар жалобны стол на 3 месяца наперад. І на штовечар. І калі трэба плаціць задатак, мы яго не плацім, апошні дзень адмаўляемся. Ну, нешта такое, каб у іх былі занятыя дні упустую. Ну, просто псаваць ім працу. Ну, тут ёсць варыянт. Ага, Ігора, вітаем, і Наталью таксама прывітанне. Так, спадарства, ну, глядзіце, мы толькі што агучылі варыянты, зараз пачынаем іх прапрацоўваць адзін за адным. Значит, пачынаем, давайте з варты. Так? Хаця не, хвілінечку, прапанова Алеся Чахольская. Падтрымаць рэзалюцыю курапацкага мітынгу і, як бы, прыняць рашэнне, што таксама выйсці. То есть, калі тут нічога не будзе. Просто нічога не будзе. Ну, я думаю, что подтримать можно. Это как вариант. Як варыянт. Ну, добра, давайте так. Хто за тое, каб... Да. Да. Хто за тое, каб падтрымаць рэзалюцыю курапацкага мітынгу? Я думаю, тут ёсць, да. Тут ёсць агульная згода. А тут яшчэ не, бажа не Божа, якая ўлада прыйдзе, так яны зноў адчыняць. Мы ж не ведаем, что будет после Третьей сусветной войны, которую Путин рихтуе, обещает. Добра. А что будет? Добра, спадарства. Таким чынам рэзалюцыя курапацкага мітынгу падтрыманая. Пункт нумар 2. Варта. Значит, ідэя якая? З 12 до 16 кожны працоўны дзень. Ну і там можа быць на пару гадзінаў у дзень не працоўны, в суботу, так? Ну там в суботу хутчэй творчыя мерапрыемствы. Варта зараз просто прызначыць, ну, сярод асноўных абаронцаў, можа быць нават хто можа ў які дзень, каб адзін чалавек займаўся там мабілізацыяй людзей, падыходзіў сам абавязкова, маніторыў сітуацыю, калі што абтэлефаноўваў. То есть адзін адказны і некалькі чалавек абаронцаў таксама разам з ім. Калі мы не ставім намёт, то прынамсі такая невялічкая брыгада, так? Давайте, можа быць, падзелім такія дні. Хто ў якія дні можа тут быць? Пару раза 3 на тыдзень могу прыходзіць з 12 там, до 4. Давайте просто по днях, может быть, мы вызначимся. Я-то вот, ну, докладно по понеделках я докладно смогу. По понеделках смогу, я думаю, что, может быть, так само и четверг я могу взять. Понеделок, четверг. Я могу кожный день. Кожный день? Ну, добро. Я могу вторник, четверг приезжать, помогать тому, кто будет. Возможно, пятница. С 12 там до 4 там недзе так могу. Так, это калі? Ну, кожны день. Практично кожны день. Так, добра. У нас уже Наталья и Арсень есть штодзённые. Так. Так. А может быть, ну идут так у нас идет понеделок, аўторак, серада. Давайте еще, кроме 2 постоянных людей, мы хотя бы по одним будем чарговым. Ну, в таким выпадку я буду подходить, спробовать там периодично праз день, может быть, я могу до Наташи. Вот, может, сераду, пятницу. Так, без питания. У выходные могу, у меня летишь нема. Грошаў на адпачынак ехаць таксама няма. Адпачываць будзем тут. Так што ўсё сюды. Значыць, яшчэ трэба, у каго ёсць аўтамабілісты знаёмыя, каб, да прыкладу, пасля 4-й, да і ў любы дзень пад'язджалі, просто едзеш па кальцу, бачыш, няма нікога. Так, пад'язджаць, таксісты знаёмыя. Пад'ехаць, глянуць, калі нікога няма ўжо ўвечары. Можа, банкет пачаўся. Можа, тут уже гуляюць. Если что-то началось, то я сразу звоню Павлу. Да, и мы поднимаем. У меня таксама парочку знаёмых, как просто проехать, это не проблема. Ну, я несколько раз в день могу приезжать, посматривать. Судовно, супер. Супер. Тады спадарства. Так, ну хто яшчэ можа взять? Ну, я могу так само быть, но, может быть, не каждый день. Спорадычна. Можно так. Да. Как смогу, так и приду. Это только скажите, какие числа это будут, как я ведала. Значит, смотрите, какие это личбы. Сегодня у нас 4-е. Сегодня 4-е. Это у нас 5-е, 6-е, 7-е, 8-е, ну 9-е, 10-е. Давайте просто на тыдзень до наступного понеделька. Да. От понедельника до понедельника. Значит, с 5 по 10. Так. Да? С 5 по 10. С 12, со скольки вы? С 12 до 16 активные, як бы, и в остатний час это мы поглядаем просто. Так, коли можна вручити там буклет? Ось знову до брамы забаўляльна. Ну, буду подходить.
забаўляльнага комплексу зноў пад'ехаў аўтамабіль. Актывісты ўручылі буклетики пра курапаты. Адчыняецца брама і туды заязджае аўтамабіль. Можа, магчыма, нават нашаму аператару паказаць, што там за гэтай брамай, хоць крыху пабачыць. Значыць, на браме зноў жа гэтая шыльда з надпісам «Закрыта». Я нагадаю, што каля гэтага забаўляльнага комплексу, які знаходзіцца за 50 метраў ад Курапацкага лесу, праходзіць сход абаронцаў, аргкамітэт абаронцаў курапатаў. Яны вызначаюць, значыць, стратэгію сваіх дзеянняў, што яны будуць рабіць у бліжэйшыя дні. І наколькі стала вядома, яны асноўнае, што яны хочуць зрабіць, гэта наладзіць такую варту. Варту з 12 да 16 гадзінаў. Ну і сачыць таксама ў іншы час за тым, адчынілася гэтая рэстарацыя «Паедзем, паядзім» ці не адчынілася. Таксама і іншыя былі прапановы, напрыклад, усталяваць крыжы за агароджай, вось якраз там на мяжы, дзе падыходзіць гэты комплекс да Курапацкага лесу, каб гэтыя крыжы былі відаць за агароджай, былі відаць гэтым наведнікам рэстарацыі «Паедзем, паядзем», калі гэтая рэстарацыя ўсё ж адчыніцца. Таксама тут плануецца ладзіць розныя мастацкія акцыі, магчыма, гэта будзе пленэр, магчыма, яшчэ нешта. То бок штодня актывісты плануюць тут сюды прыходзіць і сачыць за развіццём сітуацыі. Дарэчы, таксама шукаюць уладальнікаў гэтай рэстарацыі, гэтага комплексу «Паедзем, паядзім», таму што гэтыя уладальнікі ўвесь час мяняліся. І на рэкляме, якая дадзена ў інтэрнэце, пазначана кампанія ТАА «Аміс Бел». Але вось гэтыя людзі, якія сюды заязджаюць, якія там адчыняюць браму, яны так да гэтага часу і не выйшлі да актывістаў, не пагутарылі. То бок гэты кантакт не наладжаны, і гэтых уладальнікаў гэтага комплексу шукаюць проста. Магчыма, яны знойдуцца. Але ўлады далі такі афіцыйны дазвол на адкрыццё рэстарацыі «Паедзем, паядзім». І я нагадаю, што учора літаральна ў Курапатах адбыўся мітынг рэквіем, дзень памяці пра генацыд. Гэты мітынг ладзіўся кансерватыўна-хрысціянскай партыяй БНФ, і там была агучана прамова, значыць, Зянона Пазняка. І Зянон Пазняк казаў пра тое, што гэты забаўляльны комплекс паўстаў у ахоўнай зоне, гэта незаконны самабут, і выказаў такое меркаванне, што, значыць, гэты комплекс застрахуюць, потым спаляць і зваляць віну на нацыяналістаў. Дарэчы, сёння удзельнікі гэтага аргкамітэту ухвалілі учорашнюю рэзалюцыю, якая была прынятая на гэтым сходзе. Я, значыць, хочу сказаць, што яшчэ гэты аргкамітэт працягваецца. Тут мы бачым Паўла Севярынца, Ніну Багінскую, Вольгу Мікалайчык, Змітра Захарэвіча, Олега Корбана, Ігора Лялькова. І так падыходзяць людзі, яшчэ іншыя актывісты. А мы свой стрым завяршаем. Да пабачэння. Корэспандэнт Алесь Дашынскі. А за развіццём падзеяў сачыце на нашым сайце свабода.орг.